9 снежня 1891 года нарадзіўся беларускі паэт, класік беларускай літаратуры, перакладчык, літаратуразнаўца, празаік, крытык і гісторык літаратуры Багдановіч Максім Адамавіч. Нарадзіўся пісьменнік у горадзе Мінску, у сям'і педагогаў. Высокая адукаванасць бацькоў, прага да ведаў спрыялі усебаковаму развіццю Максіма. Ранняе дзяцінства паэта прайшло ў Гродне, куды пераехала сям'я Багдановіча хутка пасля яго нараджэння. Але неўзабаве памірае маці паэта. У 1896 годзе сям'я пераязджае ў Ніжні Ноўгарад, дзе частым госцем і сябрам быў Максім Горкі. Гадаваць дзяцей дапамагала бацьковая сястра Марыя Ягораўна. У сям'і Багдановічаў была вялікая бібліятэка. Захаваліся і шанаваліся звычаі беларусаў. Інтарэс да сваёй радзімы, да яе гісторыі, мовы, побыту беларускага народа у Максіма прачнуліся рана. Ён марыў аб далёкай Беларусі з ранняга дзяцінства. У 1902 годзе паступае ў першы клас ніжнегародскай мужчынскай гімназіі. У гэты час ён піша свае першыя вершы на беларускай мове. У 1907 годзе бацька пераязджае па службе ў Яраслаўль. Там будучы паэт заканчвае гімназію і едзе ў Вільню. Пасля 2 месяцы жыў у фальварку Ракуцёўшчына, што недалёка ад Маладзечна. Вясковае жыццё абагаціла паэта шматлікімі назіраннямі, цікавымі сустрэчамі з простымі людзьмі. Пасля наведвання Беларусі Максім Багдановіч плённа займаецца беларусазнаўствам, вывучае рускую і замежную літаратуру. За гэты час ён заканчвае Яраслаўскі дзямідаўскі юрыдычны ліцэй. Шмат піша. Пасля заканчэння ліцэя ў 1916 годзе вярнуўся ў горад свайго нараджэння Мінск, каб непасрэдна далучыцца да беларускага грамадства і культурнага жыцця. Жыў у адным з пакояў кватэры, якую здымаў Змітрок Бядуля. Працаваў у мінскім харчовым камітэце. Быў пастаянным наведвальнікам клуба беларускай інтэлігенцыі «Беларуская хатка». Удзельнічаў у працы мінскага аддзела беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. У 10-11 гадоў пачаў пісаць вершы па-беларуску. Пачаткам літаратурнай дзейнасці лічыцца 1917 год, калі ў газеце «Наша Ніва» выходзіць першае алегарычнае апавяданне Максіма Багдановіча «Музыка». У 1909 годзе ўбачылі свет вершы паэта «Над возерам», «Вадзянік», «Перад паводкай» і іншыя. Пазней яны склалі цыкл вершаў «У зачараваным царстве» па матывах міфалогіі старажытных беларусаў. Падчас знаходжання ў фальварку Ракуцёўшчына нарадзіўся цыкл яго вершаў «Старая Беларусь», у які ўвайшлі славутыя яго вершы «Слуцкія ткачыхі», «Летапісец». Пры жыцці выйшаў толькі адзін зборнік яго вершаў «Вянок», 1913 год, у друкарні Марціна Кухты, які стаў унікальнай з'явай у беларускай літаратуры. Асноўная тэма зборніка — тэма радзімы. Тут адлюстраваны асноўныя прыярытэтныя кірункі яго паэзіі, фальклорныя традыцыі, развіццё гістарычнай тэматыкі, творчае асваенне сусветнай мастацкай спадчыны. Але на першы план у творчасці Максіма Багдановіча вылучаецца тэма роднага краю, паднявольнага жыцця працавітага народа, вобраз селяніна працаўніка. Максім Багдановіч — адзін з заснавальнікаў беларускай пейзажнай і інтымна-любоўнай лірыкі. «Па-над белым пухам вішняў», «Трыялент», «Раманс» і іншыя. Глубокі след у душы і творчасці паэта пакінула Ганна Кукуева, сястра гімназічных сяброў паэта. Шчымлівыя адносіны да яе адлюстраваны ў такіх творах, як «Вераніка», «Больш за ўсё на свеце жадаю я» і іншыя. У 1914 па 1916 год актыўна працягвае займацца паэтычнай творчасцю, напісаннем артыкулаў, перакладамі. Аўтар паэм «Мушка-зелянушка» і «Камарык насаты тварык», «Максім і Магдалена», «Страцім лебедзь», выданы брашуры Багдановіча «Братья чехи», «Угорская Русь», «Галицкая Русь». У лютым 1917 года. Цяжка хворы Максім Багдановіч выехаў на лячэнне ў Ялту, дзе і памёр 25 мая 1917 года. У 27 годзе, праз 10 гадоў пасля смерці паэта, Валянцінам Волкавым быў створаны партрэт Максіма Багдановіча, які цяпер захоўваецца ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Працуюць музеі Багдановіча ў Мінску, Гродні, Яраслаўлі. Імем паэта былі названы вуліцы ва ўсіх абласных цэнтрах Беларусі: Смаргоні, у Ніжнім Ноўгарадзе, Пскове, Яраслаўі і Яльце, школы і бібліятэкі ў розных беларускіх гарадах. У 1991 годзе імя Максіма Багдановіча было ўнесена ў каляндарны спіс ЮНЕСКА «Гадаўшчына выдатных асоб і падзей». У красавіку 2008 года Маскоўскі дзяржаўны гістарычны музей перадаў паўнавартасных паясоў слуцкай мануфактуры, якія натхнялі Максіма Багдановіча на стварэнне верша «Слуцкія ткачыхі». Максім Багдановіч удасканаліў беларускае вершаскладанне, увёў упершыню нерэфармаваны верш, паказаў, што на беларускай мове можна пісаць самыя складаныя формы вершаў: санеты, трыяленты, рандо, быў першым перакладчыкам на беларускую мову антычных паэтаў Пушкіна, Шаўчэнкі, паклаў пачатак беларускай прафесійнай крытыцы. Многія творы паэта перакладзены на музыку кампазітарамі. Некаторыя вершы сталі народнымі песнямі: «Зорка Венера», «Слуцкія ткачыхі».